Вас вітає інфармаційна служба телеканала МКТБ і я, Ірина Габрукович. У ефірі навіны «Час мясцовы». Сёння ў выпуску. Усё бліжэй галоўная палітычная падзея – выбары прэзідэнта. Па ўсёй рэспубліцы праходзяць сустрэчы давераных асоб кандыдатаў у прэзідэнты з выбаршчыкамі. Людзі са шчырым сэрцам і душой у Палацы культуры Маладзечна ушаноўвалі лепшых сацыяльных работнікаў. Мары здзяйсняюцца. У рамках дабрачыннай акцыі хакеісты ажыццявілі жаданні юнага балельшчыка. Усё бліжэй галоўная палітычная падзея – выбары прэзідэнта Рэспублікі Беларусь. 26 студзеня – асноўны дзень галасавання. Цяпер праходзіць агітацыйная кампанія, якая працягнецца да 25 студзеня. Па ўсёй рэспубліцы праходзяць сустрэчы давераных асоб кандыдатаў у прэзідэнты з выбаршчыкамі. З маладзечанскімі медыкамі на мінулым тыдні сустрэлася давераная асоба Аляксандра Лукашэнкі. Сустрэчы прайшлі на базе бальніцы нумар 2 і паліклінікі нумар 1. Размова ішла аб ключавых напрамках развіцця краіны, развіцці медыцыны, мадэрнізацыі медустаноў, аб дасягненнях і поспехах беларускіх урачоў. Спікер адзначыў высокі ўзровень прафесіяналізму айчынных медыкаў. Напрыклад, сёння набірацца вопыту ў нашу краіну ахвотна прыязджаюць спецыялісты з іншых дзяржаў. Усе жадаючыя змаглі задаць хвалюючыя іх пытанні. Узнімалася тэма замацавання ў лячэбных установах маладых спецыялістаў, стварэння ўмоў для іх рэалізацыі і прафесійнага росту, забеспячэння медыкаў жыллём і іншае. Таксама падкрэслівалася важнасць маючага адбыцця галасавання, бо выбар, зроблены 26 студзеня, вызначыць развіццё нашай краіны на бліжэйшыя гады. 26 января очень важно прийти на избирательные участки, сделать свой выбор. Лично я, конечно же, буду присутствовать, и все мои родные тоже. Я обязательно приду на избирательный участок сделать свой выбор. И как врач могу отметить, что в нашей стране очень много делается для развития медицины. Хотелось бы, чтобы это сохранялось и дальше. У выбаршчыкаў ёсць магчымасць удакладніць, ці ўключаны яны ў спісы для галасавання, а таксама праверыць правільнасць звестак. Тым, хто хоча галасаваць не па месцы рэгістрацыі, неабходна звярнуцца ва ўчастковую камісію па выбарах па месцы пражывання да 25 студзеня. Грамадзянін можа быць уключаны ў спіс выбаршчыкаў па месцы пражывання на падставе пашпарта альбо ідэнтыфікацыйнай карты і пры наяўнасці дакумента, які пацвярджае пражыванне на тэрыторыі участка для галасавання, напрыклад, дагавор найму, пасведчанне аб праве ўласнасці на нерухомасць. Участковыя камісіі працуюць па 20 студзеня з 17 до 19 гадзін па буднях і з 12 до 14 гадзін па суботах. З 21 па 25 студзеня графік работы камісій з 12 до 19 гадзін. Людзі са шчырым сэрцам і душой. У пачатку новага года сваё прафесійнае свята адзначылі сацыяльныя работнікі. У Палацы культуры Маладзечна ушаноўвалі лепшых працаўнікоў гэтай сферы. Тэму працягне наш корэспандэнт. Адзінокія пажылыя грамадзяне, людзі з асаблівасцямі псіхафізічнага развіцця, мнагадзетныя сем'і, працоўныя калектывы і гэта далёка не поўны пералік вектараў прыкладання сіл работнікаў сацыяльнай службы. Яны дапамагаюць у комплексным вырашэнні праблем у пытаннях аплаты і аховы працы ў калектывах, знаходзяць рабочае месца беспрацоўным, рэалізоўваюць праграмы па ўваходжанню ў соцыум інвалідаў і па актыўнаму даўгаліццю прадстаўнікоў сярэбранага ўзросту, не забываючы пра сацыяльнае партнёрства з іншымі структурамі. Мэта заўсёды адна – повышать уровень жыцця и доходов насельніцтва. Я слышу только благодарные отзывы о сотрудниках социальной службы Молодеческого района. Они на самом деле очень внимательны, они проявляют сочувствие, проявляют, наверное, большую свою душу, свои огромные сердца в своей работе. И сегодня, в момент их профессионального праздника, я их хочу поблагодарить за их такой нужный и такой нелегкий труд. Пожелать им добра, успехов в их нелегком труде, мира, благополучия их семьям. Адна з самых запатрабаваных і папулярных формаў дапамогі ў насельніцтва – абслугоўванне на даму. Сацыяльныя работнікі для многіх катэгорый грамадзян становяцца не толькі незаменнымі памочнікамі ў быце, але і ўмеюць падтрымаць кожнага добрым словам і жартам і не даюць магчымасці пасяліцца ў доме адзіноце. У раённым цэнтры сацабслугоўвання насельніцтва пастаянна прыдумваюцца новыя формы работы з тымі, хто трапіў у складанае жыццёвае становішча. На сегодняшний день отделением социальной помощи на дому обслуживаются 1414 нетрудоспособных граждан. Очень много благодарностей мы получаем от наших пожилых в адрес наших социальных работников за их труд, за добросовестное отношение к работе. Я работаю социальным работником 17 лет.
До этого я работала в торговле, но по семейным обстоятельствам так получилось, что мне нужно было сменить сферу деятельности. У меня на обслуживании 8 человек. Все у меня женщины. Я для них хожу в магазин, лекарства выписываю, хожу в аптеку, талончики заказываем в поликлинике. Уборка за нами тоже убираем, окна моем. То есть вся бытовая работа практически лежит на наших плечах. У дзень прафесійнага свята віншаванні і ўзнагароды прымалі тыя, хто штодзень прыносіць і пакідае часцінку сваёй душы падапечным. А старшыня дэпутацкага корпуса Людмила Кананович адзначыла, што пэўныя змены ў беларускім заканадаўстве адбываліся дзякуючы менавіта ідэям і прапановам падчас яе сустрэч з работнікамі розных падраздзяленняў сацыяльнай службы раёна. Канцэрт артыстаў і творчых калектываў Палаца культуры стаў заключным акордам урачыстасці для людзей, якія заслугоўваюць давер іншых, дзякуючы працалюбству, адказнасці і дабрыні. Алла Маркелова, Дмітрий Пяцёнак, МКТБ. У Мінскай вобласці сёлета плануюць высадзіць амаль 30 тысяч дрэў і кустоў. Як расказалі ў абласным камітэце прыродных рэсурсаў і аховы навакольнага асяроддзя, узровень азелянення населеных пунктаў цэнтральнага рэгіёна у цяперашні час складае амаль 45%. У бягучым годзе высадзяць больш за 17 тысяч дрэў і 12 тысяч кустоў. Нагадаем, 2025 аб'яўлены ў Беларусі годам добраўпарадкавання. Адпаведны ўказ падпісаў кіраўнік дзяржавы. Будуць прыняты маштабныя меры па навядзенні парадку на зямлі, добраўпарадкаванні населеных пунктаў, вытворчых аб'ектаў, падтрыманні ў належным стане тэрыторый уздоўж аўтамабільных дарог і чыгунак. Адбудзецца не менш як 2 рэспубліканскія суботнікі. Вялікая ўвага надаецца развіццю валанцёрскага руху і рэалізацыі грамадскіх ініцыятыў. Год добраўпарадкавання закліканы аб'яднаць намаганні дзяржавы і грамадства па далейшым паляпшэнні якасці жыцця ў краіне. У рамках мерапрыемстваў беларускага чырвонага крыжа штогод праходзіць рэспубліканская акцыя «Ёлка жаданняў». Яе мэта – дапамагчы дзецям з сур'ёзнымі захворваннямі, сем'ям і тым, хто апынуўся ў складаным становішчы. У маладзечанскай раённай арганізацыі чырвонага крыжа на ёлку малышы і падлеткі вывешвалі свае паштоўкі з жаданнямі. На просьбы дзяцей адгукнуліся нераўнадушныя грамадзяне, Белаграпрамбанк, грамадскія аб'яднанні. Школьнік 3-й гімназіі горада Максім Завадзіч пажадаў атрымаць у падарунак атрыбутыку хакейнай каманды. І яго мара збылася. Нападаючы мінскага «Дынама» Міраслаў Міхалёў і капітан фарм-клуба «Дынама» маладзечна Павел Капытин уручылі ў прысутнасці ігракоў каманды запаветны падарунак. Круто, когда исполняется детская мечта, да, мы знали, что он написал подарок, да, что мы подарили, поэтому это очень здорово, что она воплотилась, и даже было видно по живым эмоциям, как он был рад. Опять же, это для нас тоже очень большая радость, потому что когда кто-то радуется, мы вместе с ним радуемся. Опять же, это очень классно, что сегодня это произошло, мы все собрались. Опять же, хотелось, наверное, раньше немножечко, но получилось сегодня, и слава Богу. Мы всегда готовы к таким добрым делам, потому что представляем, насколько важно это детям, да, видеть, побывать в этой атмосфере и получить какие-то подарки. Это всегда приятно и так вдохновляет, да. Поэтому мы только всегда за. Старшыня маладзечанскай раённай арганізацыі чырвонага крыжа Вольга Малярэвіч таксама перадала Максіму і яго братам падарункі-сюрпрызы. А яшчэ школьніка і яго маму ігракі клуба запрасілі на лядовую арэну на трэніроўку каманды. Па стану здароўя Максім не можа займацца спортам, але застаецца актыўным відэабалельшчыкам абедзвюх каманд, сочыць за іх матчамі з сапернікамі. У адзін з дзён сын з мамай вырашылі завітаць у лядовы палац, каб паназіраць за гульнёй беласініх зуброў у чарговай сустрэчы. І гэта будзе першы матч, які Максім Завадзіч убачыць упершыню з трыбун, а комплект атрыбутыкі балельшчыка у яго ўжо ёсць. Я иногда люблю частенько смотреть матчи по телевизору, и поэтому захотелось такой подарок. Я был очень рад, когда мне подарили вот это все. Таксама валанцёры раённай арганізацыі чырвонага крыжа уручылі падарункі больш чым 40 дзецям з горада і раёна. А на днях яны адправяцца з сюрпрызамі, каб падняць настрой хлопчыкам і дзяўчынкам з сем'яў бежанцаў з Украіны. У рамках дабрачыннай акцыі «Ад усёй душы» шэраг мерапрыемстваў правялі спецыялісты дзіцячага цэнтра культуры «Расток». На пачатку яны наведалі маладзечанскі сацыяльны пансіянат
«Теплый дом», дзе разам з фальклорнымі персанажамі падаравалі насельнікам установы добры настрой і перадалі шчырае віншаванне з навагоднімі святамі. Правялі цікавыя конкурсы і гульні. Жыхары пансіяната ўзнагародзілі артыстаў шчырымі апладысментамі. А затым каляднае дзейства працягвалася непасрэдна ў цэнтры культуры Расток. Гасцей сустракалі гаспадар з гаспадыняй, жартавалі, устройвалі народныя забавы. Усе разам танцавалі, спявалі частушкі пад баян, нават стварылі аркестр шумавых інструментаў. Завяршылася мерапрыемства майстар-класам з вырабам сувенірнай маскі каляднай казы на дабрабыт у кожны дом. 14 студзеня праваслаўныя веруючыя збяруцца ў храмы на ўрачыстай літургіі з нагоды вялікага свята абразання Хрыста. Гэта падзея падкрэслівае, што Хрыстос нарадзіўся як чалавек і падпарадкоўваўся закону, устаноўленаму Богам ізраільскаму народу. У новым запавеце дадзены абрад замяняецца на хрышчэнне. Таксама ў гэты ж дзень Бога-немаўляце было дадзена імя Ісус. Біблійская падзея нагадвае хрысціянам пра важнасць паслухмянасці Божым запаведзям, увазе да свайго ўнутранага духоўнага стану. Нагодай сабрацца за святочным сталом застаецца для многіх і сустрэча старога Новага года. Савецкі ўрад у 1918 годзе сваёй пастановай перавёў краіну на грыгарыянскі каляндар, але гэты пераход не ўспрыняла царква, якая па сённяшні дзень карыстаецца юліянскім летавызначэннем. Таму атрымліваецца, што Раство Хрыстова праваслаўныя сустракаюць 7 студзеня і Новы год, адпаведна, 14-го. Хакеісты «Дынамо Маладзечна» ў нядзелю ў чарговым матчы экстралігі адолелі хакейны клуб «Авіятар» з лікам 6-0. Ужо ў першым перыядзе наша каманда адправіла 2 шайбы ў вароты хакеістаў з Баранавічаў. Пасля перапынку маладзечанцы забілі яшчэ раз, а ў трэцім перыядзе канчаткова завяршылі разгром саперніка. У вароты «Авіятара» уляцела яшчэ 3 шайбы. На гэтым тыдні у дынамаўцаў 2 дамашнія матчы. У лядовым палацы Маладзечна яны сустракаюцца з мінскім юнацтвам. Матчы адбудуцца ў чацвер і суботу. Наперадзе падрабязны прагноз надвор'я. Вы можете сачыць за выпускамі навін на нашым сайце tvs.by, YouTube-канале, у сацыяльных сетках УКонтакце, Аднакласнікі, Інстаграм, у тэлеграм-канале МКТБ. А я з вамі развітваюся. Усяго добрага і да хуткай сустрэчы!